Летутенники патриот, легкодумный магнат и разважливый сталый вояр, 27-гадовы молоды чалавек, палкоўнік войска княства Варшаўскага і гвардыі Наполеона Бонапарта. Гэта ўсё адна асоба, што пылымяна прагнула вызвалення айчыны. Сёння шмат хто з тых людзей, хто зацікавіцца лёсам Дамініка Радзівіла, непазбежна прыйдзе да пытання, навошта яму гэта? З чаго яму не хапала гэтаму чалавеку? Багацце, пашана, кар'ера любая, якую захацеў. Чаго ён пашоў на пагібель? Чаго ён пашоў ваяваць? 4 жніўня 1786 года у сям'і князя Гераніма Радзівіла і нямецкай графіні Сафіі Турн-Унтаксіс нарадзіўся хлопчык. Імя яму абралі Дамінік. У тым жа годзе бацька Дамініка нечакана і раптоўна захварэў і памёр. Апекуліся хлопчыкам спачатку дзядзька знакаміты Караль Станіслаў, паня каханку, потым сваяк, слынны аматар мастацтваў Мацей Радзівіл. Апошні для выхавання Дамініка запрасіў вядомага польскага паэта Францішка Карпінскага. Аднак не так родзічы ды настаўнікі паўплывалі на светапогляд маладога магната, як знаёмства з генералам Юзефам Панятоўскім. Той быў на 20 гадоў старэйшы за Дамініка і паспеў паваяваць з расейцамі ў 1792 годзе, а пасля і пад штандарамі Тадеўша Касцюшкі. Менавіта Юзеф Панятоўскі запаліў у сэрцы Дамініка Радзівіла мару аб аднаўленні ўласнай дзяржавы. У 1805 годзе магнат пераязджае ў родавы Нясвіж і з імпэтам бярэцца за гаспадарчыя справы. Дамінік Радзівіл рамантуе палац, з ягоных распараджэнняў будуюцца гандлёвыя рады і паштовая станцыя. Аднаўляецца знакаміты Радзівілаўскі тэатр. Паводле слоў паэта Уладзіслава Сыракомлі, Нясвіж у той час развіваўся і квітнеў, меў назву Малой Варшавы. І тут, як снег на галаву да магната, прыходзіць сапраўднае каханне. Дзеля асабістага шчасця ўжо жанаты Дамінік Геранім Радзівіл таемна бяжыць за мяжу разам з замужняй шляхцянкай Тэафіліяй Мараўскай. 2 гады нашчадак роду Радзівілаў, ягоная каханка, пражылі ў Аўстрыі, імкнучыся скасаваць свае шлюбы. Толькі ў 1809 годзе яны вярнуліся на радзіму і абвянчаліся ў касцёле Святога Духа ў Нясвіжы. Аднак працягвацца сямейнаму шчасцю было наканавана нядоўга. Калі Наполеон паабяцаў усім патрыётам Рэчы Паспалітай аднаўлення дзяржавы, магнат доўга не раздумваў. У 1810 годзе Дамінік Геранім Радзівіл разам з сям'ёй выязджае ў Варшаву, прысягае французскаму імператару і на ўласныя сродкі фармуе кавалерыйскі полк колькасцю 5000 чалавек. Князь Дамінік Радзівіл быў сярод тых літвінскіх арыстакратаў, якія прысягнулі на вернасць расійскаму трону. Такім чынам, Дамінік захаваў свае маёнткі ў Літве, Беларусі і на Ўкраіне, а таксама чвэрць мільёна прыгонных сялянаў. Але ў грудзях Дамініка Радзівіла білася сэрца літвінскага патрыёта. І як толькі з'явілася магчымасць для аднаўлення незалежнасці Вялікага княства, ён без роздуму стаў на бок Наполеона, узброіўшы сваім коштам кавалерыйскі полк. Менавіта гэты полк, 8-й уланскі полк Дамініка Радзівіла, першым увайшоў у Вільню. Са сваім 8-м уланскім палком
Дамінік Геранім Радзівіл пройдзе ўсю кампанію 1812 года. Магнат вызначыцца ў бітвах пад Астроўнам, Воранавам і Смаленскам і будзе ўзнагароджаны кавалерскім і афіцэрскім ордэнамі ганаровага легіёна, баварскім ордэнам святога Губерта, а таксама крыжам віртуці мілітары. Вядома, што калі князь Адам Чартарыскі будзе ўпрошваць Дамініка Радзівіла пакінуць Наполеона і вярнуцца ў Нясвіж, магнат адкажа на гэта. Маё месца на чале майго палка, а не ў Нясвіжы. Асабістую мужнасць і вайсковы талент Дамініка Радзівіла высока цэнілі маршал Мюрат і сам імператор Наполеон. Дамінік атрымаў чин палкоўніка нацыянальнай гвардыі. Яго 8-й уланскі полк вызначыўся у бітвах пад Смаленскам і Мазайскам. Ён адступіў разам з рэшткамі вялікай арміі і потым удзельнічаў у вядомых бітвах пад Дрэздэнам і Ляйпцыгам. І словам сваім не здрадзіць. У званні маёра Наполеонаўскай гвардыі ён прыняў удзел у бітвах пры Рэйхенбаху і Дрэздане. А ў баі пад Ганаў падчас коннай атакі Дамінік Геранім Радзівіл быў цяжка кантужаны і неўзабаве 11 лістапада 1813 года памёр, маючы толькі 27 гадоў. Дамінік Радзівіл, прадстаўнік буйнога арыстакратычнага роду, адна яго з найбольш знакамітых, багатых ва ўсёй Еўропе. Мог быць грамадзянінам любой краіны, якая забірала Рэч Паспалітую. Мог захаваць і багацце, і славу, і ўсе тытулы і ў Расіі, і ў Аўстрыі, і ў Прусіі, бо ў ўсіх гэтых краінах, якія забралі Рэч Паспалітую, былі яго маёнткі, былі яго ўладанні. Не. Ён пайшоў змагацца за аднаўленне сваёй краіны. Ён сфармаваў уласны полк. Ён пашоў в армію Наполеона, бо спадзяваўся, што той дапаможа краіну адрадзіць. Змагаўся простым афіцэрам, падпалкоўнікам, потым палкоўнікам, загінуў на вайне. Памёр, не здрадзіўшы сваім абяцанням. Апошні рамантык рыцарскай эпохі, патрыёт і змагар за свабоду бацькаўшчыны, палкоўнік Дамінік Геранім Радзівіл.